Гэта праграма «Вяскоўцы» і з вами Інна Падрэцкая. Сэрца і душа пасёлка. Так жыхары Лёзна называюць мясцовы цэнтр культуры. Ужо 7-й год яго ўзначальвае Сергей Піваварчык. Малады дырэктар кіруе цэлай клубнай сістэмы раёна, а гэта каля 20 устаноў. І робіць гэта даволі паспяхова. За што быў узнагароджаны прэміяй аблвыканкама і цяпер носіць званне «Лепшы клубны работнік года». 6 гадоў таму усе клубныя установы Лёзненскага раёна аб'ядналі ў адну структуру. Менавіта з гэтага моманту пачалася гісторыя Лёзненскай цэнтралізаванай клубнай сістэмы, узначаліў якую 25-гадовы Сергей Піваварчык. Да прызначэння на пасаду ў яго за плячыма ўжо быў вопыт кіраўніка, загадчыка дома культуры ў аграгарадку Адаменкі, што паблізу Лёзна. Увогуле ж у сферы культуры пачаў працаваць з 18 гадоў. Сёння ў маладога дырэктара кожны дзень распісаны літаральна па хвілінах. У падначаленні амаль 20 устаноў, таму рэгулярна даводзіцца вырашаць дзесяткі задач. Арганізацыйныя пытанні, гаспадарчая дзейнасць, вядзенне дакументацыі. І гэта далёка не поўны спіс паўсядзённых спраў. Трудно, и, наверное, в свое время руководитель, да, Шульган Татьяна Алексеевна, наверное, и выбрала, что мне 25 лет, и все-таки ставку сделала на молодого, чтобы как-то вот это все, локомотив этот потянуть. Но и я, когда вот смотрю мероприятия, да, я всегда пересматриваю все свои мероприятия, мы ж пишем все, и когда я вот вижу, что все-таки я достиг со своим коллективом, ну, я подтолкнул, да, меня подталкивали. И вот это вот все-таки делается, ну, вот на 100%, да, на планерке я всегда говорю, что вот что-то плохо. Даже если хорошо, я все равно ищу вот такие моменты, чтобы было лучше. Вообще руководить это очень трудно. Есть очень много моментов: организовать, подвести, сделать декорации, найти руководителя, сделать этот номер, сделать эту композицию. Я что еще даю задачу и какие-то композиции делать и селу, и себя. Ну, а то, что касается хозяйственной деятельности, это надо совмещать. Да, 5 лет назад я был просто администратором, сейчас я уже режиссер. Нягледзячы на мноства клопатаў, Сергей Піваварчык не забывае ў прафесіі пра творчасць. Ён удзельнічае ў шматлікіх рэпетыцыях. Прычым не проста асабіста ўсё кантралюе як дырэктар, але і праяўляе сябе як творчы работнік. Малады кіраўнік – рэжысёр па першай адукацыі, якую атрымаў у Віцебскім дзяржаўным каледжы культуры і мастацтваў. Больш за тое, нярэдка ён сам выступае на сцэне, спявае і танцуе ў народным фальклорным калектыве «Медуніца» дома культуры аграгарадка Адаменкі. Прошли часы, те минуты, когда с девчонкой я гулял. «Медуніца» – неад'емная частка жыцця Сергея Піваварчыка. Фальклорныя песні, народныя інструменты, нацыянальныя касцюмы – усё гэта дазваляе маладому дырэктару адчуць сябе сапраўдным работнікам сферы культуры. Он выкраивает вот в этом свои потоки мероприятий, потоки отношений с людьми. Ему надо с тем поговорить, и с тем поговорить, и тому какие-то указания. Он находит время все-таки прийти. И я вижу это, что ему это нравится. И я рада, что все-таки в моем коллективе есть такой молодой, энергичный и руководитель большого ранга вот в коллективе «Медуница». Этот человек молодец. Он стремится сделать все так, чтобы люди сказали «молодец» и «спасибо». Хорошее мероприятие. И он делает не узким его, он делает его объемным, чтобы на площадке во время мероприятия работало несколько точек, чтобы зритель мог пойти на любую площадку, и чтобы любая площадка была достойная. Сергей Сергеевич кіруе клубнай сістэмы раёна ўжо 6-й год і робіць гэта паспяхова. Яскравы прыклад таму – Лёзненскі раённы цэнтр культуры. За гэты час таму 4 разы ўзрасла колькасць калектываў, сёння іх 19. Пашырыліся напрамкі дзейнасці, сярод якіх вакальная, танцавальная, тэатральная і шмат іншых. А не так даўно з'явіўся ансамбль барабаншчыц. У планах кіраўніка рэалізаваць яшчэ мноства творчых задумак, тэатр ценяў, клоунада і нават правядзення баляў. Малады дырэктар поўны цікавых ідэй. Дапамагаюць іх развіць і ўвасобіць у жыццё калегі. Дарэчы, аснова калектыву цэнтра – маладыя кадры. Большасці не мае 40 гадоў. Да таго ж армія работнікаў культуры штогод папаўняецца маладымі спецыялістамі.
Коллектив мне понравился. Практически сразу влилась. Пришла я в марте. Немного стеснялась, было непривычно, все взрослые. Вот. Потом уже пришли молодые специалисты, мне как-то стало попроще. В мои обязанности много чего входит. Афиши, оформление, холл, сцены, да все что угодно. Уличные какие-то мероприятия. Мне очень помогают, и я спрашиваю, обращаюсь за помощью, потому что некоторые вещи для меня очень новые оказались. Допустим, работа с редакторами компьютерными я не особо умела. Мне здесь помогли. Разам з маладымі і энергічнымі спецыялістамі ў калектыве працуюць і вопытныя майстры сваёй справы. Такая творчая каманда прафесіяналаў, дзе кожны займае сваё месца, дазваляе ажыццявіць самыя смелыя праекты. Мы развернули очень большую деятельность на платформе интернет-пространства. Запустили онлайн-проект «Вкусный променад». То есть это фольклорное путешествие, где мы собираем кулинарные рецепты нашей Лёзнищины. И еще радиорубка у нас небольшая появилась. Она вещается на площади. То есть у нас все оборудование висит на стенах районного центра культуры. И это слышит вся округа. Дзякуючы маладому кіраўніку і яго камандзе ў раённым цэнтры насычанае жыццё. Пастаянна праводзяцца фестывалі і канцэрты, з'явіліся дзесяткі брэндавых праектаў. Асаблівай папулярнасцю ў жыхароў гарадскога пасёлку карыстаецца шоу «Точь в точь». На протяжении 3 лет существует этот проект. Прошло 2 сезона. Разнообразие участников большое. Большая часть участники из организаций района. По сути, мы открываем новых артистов на этом шоу. У нас в Лёзно самый благодарный зритель, мне кажется, вот по этому поводу, по поводу шоу. У нас много шоу проходило, и «Танцуй, танцуй», и вот это «Точь в точь». Знаете, таких зрителей, мне кажется, нигде нет. Они просто живут этим. И вот спроси у любого, наверное, зрителя, который присутствовал на одном из «Точь в точь», он приходит потом на последующие, все. И если он не попал, он пересматривает по видео, он переспросит, они все волнуются, болеют за участников. Ну, что делать? Зрители любят этот проект. У кожнае мерапрыемства кіраўнік клубнай сістэмы раёна разам з камандай спецыялістаў укладаюць сэрца і душу. Таму і рэакцыя ў гледачоў заўсёды адпаведная. З вялікім захапленнем яны апладзіруюць стоячы. А гэта для работнікаў сферы культуры найлепшая ўзнагарода.